Эй, салют, прывітанне. Буду зараз карацей. Што тут казаць? Трэба паказваць. Ну што, буду па пачатку. Спачатку. Паказваць усё, як знайшоў. Окей? Не пераліствайце, будзе цікава. Адразу мне пашчасціла знайсці такую паруньку. Задаволены быў. Не ўяўляеце як. Ну як вам? 3900 вага два рожка. Будем хутенька. Так, наступны рог. Знайшоў гэты. Прыгажуніско. Баявік. Так, малы да ўдалы. Гэты рог 2400. Тут пачынае цікавей быць. Потым знайшоў гэтага прыгажуна. Гэты рог 2700. Мабыць, ці 2,8, ці 2,7. Ось гэтака вось прыгажосць. Ну як вам? Пастаўце падабайку, калі ласка. Калі яшчэ сочыце за мной. Ну і што? Асноўнае на сёння. Ту-ду-ду-дум. Такое зробім уступленне. Гэты якар знайшоў да паруні. Учора знайшоў першы рог левы. Той быў 5200. Гэты рог вага 5350. Гэта сапраўды цуда. Так сказаць, рэкорд у маім жыцці. Рогі я збіраю ўжо вельмі шмат. Ну, напрыклад, можа 17 гадоў, можа і болей. Таму што дзесьці я з 7 класа першы рог знайшоў з братам дваіх. І тады было, паверце мне, не менш радасці, чым я гэты рог знайшоў, таму што той рог быў першы ў жыцці. Праўда, ён быў маленачкі, лазовічак, але і такое, што паклала пачатак майго пошуку. І я з братам пачаў бегаць у лес. Са школьных часоў. Скончылася школа, пабег у лес і шурудзіш. Ну як вам гэты волат? Сапраўды цуда. Клас. Вось гэта стоіць тых эмоцый. Вы не ўяўляеце, якія былі эмоцыі, калі я знайшоў гэты рог. Тут 8 парасткаў, 9 зломаны. Той, што я учора знайшоў, быў на 9 парасткаў. І там такой дробязі шмат. Напэўна, у наступны год, калі яго не застрэляць, на жаль, такія рэаліі, то ён будзе, мабыць, на 12. Вось гэтакія вось справы. А вы, канешне, пастаўце падабайку, яшчэ раз прашу. Гэта не цяжка націснуць. Клас. А што, зараз вазьму ўсе рогі, пакажу, як ёсць. Вясна, вясна. Птушачкі спяваюць. Супер. Гусі гагацяць, журавы. Ну што, вось дзівіцеся. Гэта сапраўды цуда. Едзем да хаты.